Привітання! Ви на каналі Гродна 1127. І покуль у Парижі відбуваються Олімпійські гульні, ми вирішили, що саме час розповісти про нешто зв'язане з гэтай темой. Тим більш тут є що узгадати. І коли про золотий пас баскетболіста з Гродна Івана Єдешка або про п'ятлю Корбут хоч хтось щось десь чув, ми розповідем про першого уродженця Білорусі, який удзельнічаў у Олімпійських гульнях. Тим больш, што нарадзіўся ён менавіта ў Гродні. Калі цікава, то не пашкадуйце падабайку, падпішыцеся на наш канал і мы пачынаем. У траўні 1888 года у гродзенскай сям'і нашчадка вестфальскіх дваранаў генерала расійскай арміі Альфонса Румеля і шляхцянкі Марыі Марцінкевіч нарадзіўся сын Кароль. Сям'я жыла ў самым цэнтры Гродна на вуліцы Манастырскай. Хлопец скончыў мясцовую гімназію, а пазней адэскі кадэцкі корпус і паўлаўскую вайсковую вучэльню ў Пецярбурзе. Але біяграфію Караля мы не будзем пераказваць, а распавядзем самае галоўнае. Яшчэ ў 6 гадоў Кароль Румель пачаў займацца конным спортам. І ў 1912 годзе гэтая цікаўнасць прывяла яго на 5-е алімпійскія гульні, якія адбываліся ў шведскім Стакгольме. Там Румель і ягоны конзяблік, якога Кароль набыў за 50 рублёў, удзельнічалі ў спаборніцтвах па канкуру. Сярод 31 удзельніка спаборніцтваў Румель да апошняга быў сярод лідараў, але на заключным бар'еры зяблік спатыкнуўся аб балку і ўпаў, прыціснуўшы пад сабой свайго гаспадара. Губляючы прытомнасць і пераадольваючы боль, спартовец асядлаў каня і накіраваўся да фініша. Румель скончыў дыстанцыю на 15-м месцы і пасля гэтага згубіў прытомнасць ды ўпаў. Калі яго даставілі ў шпіталь, то выявілі ў яго 5 зламаных рэбраў. За гэтым усім з трыбунаў і падрома назіраў кароль Швецыі Густаў V. Ён быў настолькі ўражаны спартоўцам, што загадаў адліць для Румеля аналаг залатога алімпійскага медаля за мужнасць. Пазней Румель удзельнічаў у алімпійскіх гульнях у Парыжы ў 1924 годзе, але высокую ўзнагароду ён атрымаў толькі ў 1928 годзе на алімпійскіх гульнях у Амстэрдаме. Тады ён атрымаў бронзавы медаль за выступ у складзе польскай каманды па трохбор'і. Калі вам спадабалася відэа, то ставце падабайку і падпісвайцеся на наш канал. А яшчэ больш гістарычных цікавостак пра Гродна вы можаце даведацца на нашых старонках у Instagram і Telegram.